У эфире новины Витебской области, у студии Наталья Байнарович. Вітаю вас. Вода помылок не даруе. Четвертые сутки у Витебску шукали тело выпускника, які патануў у заходняй Двіне. Трагедия адбылася 31 мая, калі ў школах праходзілі святы апошняга званка. Кампанія маладых людзей увечары адпачывала на беразе ракі ў раёне Тирасполя. Хутчэй за ўсё яны ўжывалі спиртное. Па словах відавочцаў, 19-гадовы хлопец паспрачаўся з сябрамі, што пераплыве Двіну. Але гэта яму не ўдалося. Тым часам купанню ў гэтым месцы ўвогуле забаронена. Тут недастаткова абследавана дно, трапляюцца бярвенні, карчы, камяні, да і цячэнне даволі моцнае. Спецыялісты сцвярджаюць, пры такіх умовах утрымацца на вадзе праблематычна. Шансы выратавацца практычна роўныя нулю. Каждый год получается гибель человека вот именно в этом месте. Вот в этом году парень, в прошлом году женщина утонула в этом же месте. Ну и чуть ниже, метров 100-150, года 3 назад утонули 2 маленьких мальчика, 9-летних. Решение администрации железнодорожного района, оно и есть. И, собственно говоря, единственный недостаток при решении этого вопроса – это отсутствие предупредительных знаков. То есть знаков, указывающих, что это место запрещено для купания. Ну, собственно говоря, наличие каких-то контролирующих органов, служб, чтобы они могли проверять эти места и применять какие-то административные санкции по отношению к людям, которые, собственно говоря, нарушают законодательство. Усяго з пачатку года на вадаёмах Віцебскай вобласці патануў 41 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей. Гэтыя лічбы значна перавышаюць статыстыку мінулага года, а наперадзе яшчэ ўвесь летні сезон. Відавочна, сітуацыя патрабуе аператыўнай рэакцыі не толькі адказных службаў, а і мясцовых уладаў. У раёнах няма паслядоўнай зладжанай работы па навядзенні парадку на зямлі, адсутнічае належны кантроль з боку мясцовых улад адпаведных службаў. Пра гэта заявіў падчас пасяджэння абласнога штаба па добраўпарадкаванні населеных пунктаў намеснік старшыні аблвыканкама Эдуард Дзям'янаў. Па выніках работы за 5 месяцаў бягучага года з 59 даведзеных заданняў 11 выканана не ў поўным аб'ёме. Прычым у 14 раёнах. Нараканне выклікае стан зон адпачынку, тэрыторый садаводчых таварыстваў і гаражных кааператываў. Сельскагаспадарчых аб'ектаў. Не ўсюды своечасова ажыццяўляецца вываз смецця і цвёрдых бытавых адходаў. Не прымаюцца дзейсныя меры па ліквідацыі баршчэўніка Сасноўскага. Пастаянны маніторынг паказвае, што прымаемыя меры адміністрацыйнага ўздзеяння з боку кантралюючых органаў не заўсёды даюць станоўчы эффект. Обследовано более 10 тысяч объектов и производственных территорий, и иных, и территорий населенных пунктов. На сегодняшний день выявлено более 2000 нарушений, из них 85% уже устранено. Значит, по тем фактам, которые не устранены, или у нас есть руководитель нерадивый, естественно, что мы принимаем меры. По состоянию на 1 июня природоохранными службами только по вопросам наведения порядка на земле и благоустройству выдано практически 1300 протоколов на общую сумму около 900 миллионов рублей. Аграрыям в области необходимо завершить уборку трав первого укоса до 10 чэрвеня. Такую задачу поставил старшыня аблвыканкама Александр Косінец. Пры гэтым патрэбна забяспечыць якасць кармоў з тым, каб сёлета выйсці на паказчык па вытворчасці малака на ўзроўні 110%. У рэгіёнах створаны ўсе ўмовы для таго, каб забяспечыць кругласутачную работу на палях. Пры гэтым асаблівая ўвага надаецца строгаму выкананню тэхналогій нарыхтоўкі кармоў, высокай арганізацыі працы і жорсткай дысцыпліне. Пакуль жа назапашана толькі 5-я частка кармоў, неабходных ад задання. Плохо поставлена работа в Брасовском, Поставском, Шарковщинском районах, Шумилинском районе, Леонинском районе, как бы вы ни ссылались на погодные условия. Но надо обязательно смотреть и на другие вещи. Надо качество кормов. 1000 гектар каждый район должен ежедневно скашивать. А это практически 10%. И мы можем, у нас есть это все. То есть 21-22 тысячи гектар область должна ежедневно скашивать. Любые механизмы, любые людские ресурсы, они даны в ваше распоряжение. Но не так работать. Только административный рычаг, только контроль центра. Это никуда не годится. На працягу 2 гадоў на Віцебшчыне будзе створаны спецыялізаваны цэнтр рэабілітацыі і інтэграцыі грамадства былых асуджаных. Гэта стала вядома падчас сустрэчы прадстаўнікоў абласной улады з паслом добрай волі дабрачыннай арганізацыі
венгерская межцерковная дапамога Анико Леваи. Жонка прэм'ер-міністра Венгрыі Віктара Орбана упершыню наведала Беларусь. Яна адзначыла, што хрысціянская каштоўнасці з'яўляюцца агульнай платформай, якая аб'ядноўвае нашы народы. Міжнародны праект, які венгры намерены рэалізаваць у Беларусі разам з прадстаўнікамі мясцовых цэркваў, будзе ажыццяўляцца адразу ў 3 абласцях краіны, уключаючы Віцебшчыну. Тут ужо вызначана месца яго рэалізацыі вёска-сяло Гарадоцкага района. Речь идет о двухлетнем проектном цикле и о 250 тысячах евро. Это в Грозно, это в Гомеле и в Витебске. В 3 областях, в этих центрах мы обучаем людей ведению сельского хозяйства. На одной из площадок это пчеловодство, на другой из площадок это скотоводство, и на одной это тепличное хозяйство. Значит, вчера мы были здесь недалеко от Витебска, в село, там, где осуществляется проект по скотоводству. В селе сейчас подготовлено все для того, чтобы были высеяны лекарственные и другие травы полезные. Будет закуплено за счет проекта оборудование, которое поможет культивировать, выращивать, сушить, упаковывать данные травы. В настоящее время это такое подворье монастырское, в котором пока превалирует вот этот сегмент разведения животных для нужд собственных, церковных нужд. У сустрэчы прымаў удзел пасол Венгрыі ў Рэспубліцы Беларусь Вілмаш Секлавары. Ён запрасіў прысутных 23 чэрвеня ў Мінск, дзе пройдуць дні культуры Венгрыі ў беларускай сталіцы. Раней ён ужо атрымаў запрашэнне ад кіраўніцтва Віцебскай вобласці прыняць удзел у міжнародным свяце мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску. Прыемна вачам, карысна гораду. Аматарскія карцінныя галерэі пакараюць вуліцы Віцебска. Замест таго, каб па начах размалёўваць цягнікі, графісты вырашылі даказаць сваім прыкладам, што стрыт-арт – гэта мастацтва, а не вандалізм. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Карцінамі на сценах гарадскіх будынкаў Віцебск ужо праславіўся на ўсю Беларусь. Гучыць правакацыйна, але гаворка ідзе не пра 3 літары на плоце, а пра сапраўднае вулічнае мастацтва. Пасля наведвання паўночнай сталіцы Беларусі турысты ў сваіх блогах усё часцей адзначаюць: у горадзе развіты стрыт-арт. Гэтых мастакоў слава не цікавіць, малююць дзеля задавальнення зімой у закінутых будынках, летом на гаражах и трансформаторных будках. Это социальный проект по облагораживанию дворов. То есть он появился, исходя из той идеи, что Витебск — это город художников, но это никак не отображено в Витебске. То есть, может быть, отображено, но не ярко выражено. И хочется подготовить хотя бы к славянскому базару какие-то работы, чтобы люди приезжали сюда и восхищались нашим городом с точки зрения творчества. Команда вулічных жывапісцаў старыя сябры, абодва прафесійныя мастакі і дызайнеры. Днём праца па спецыяльнасці, увечары рэалізацыя патэнцыялу на вуліцы. Канкрэтнага творчага плану у хлопцаў няма, ёсць пэўная мэта – мадэрнізаваць маркотныя гарадскія сцены ў максімальных маштабах. Людзям падабаецца. Ну, прекрасно, но видно, что я, конечно, не профессионал, но я чувствую, что тут, конечно, надо мне свою внучку привезти, она ходит в художественную школу. Очень редко бывают отрицательные персонажи, которым что-то не нравится, но я думаю, это дело уже не в нашем творчестве, а лично в их настроении, потому что адекватные люди реагируют адекватно. Мэрилин Монро, Стив Джобс, Боб Марли и Снуп Дог. Партрэты вядомых асоб на сценах гарадскіх будынкаў хлопцы пакідаюць бясплатна. Легальна распісаць сцены атрымліваецца не заўсёды, трэба дамаўляцца з уладальнікамі. Знайсці канцы бывае складана, таму нават геніяльныя, але нелегальныя малюнкі часта аказваюцца пад новымі пластамі фарбы. Але нягледзячы на тое, што сёння нашы героі хаваюць твары за павязкамі, яны ўпэўнены, іх карціны на сценах гарадскіх будынкаў надоўга, праблем з уладамі і міліцыяй пакуль няма. Самое интересное, что даже правоохранительные органы за. Хотя это трудно объяснить. С точки зрения закона это нелегально. Но с точки зрения общечеловеческого понимания творчества это нравится людям. И они ничего не могут сделать. Они не могут прогнать нас, потому что раньше на этой стенке было гораздо хуже.
Большасць твораў маладых талентаў размешчаны на трансфарматарных будках у цэнтральнай частцы горада. Некаторыя разбаўляюць шэрасць спальных раёнаў. Пошукі карцін мастацкай каманды пад назвай «Худграф» у горадзе можна ператварыць у даволі працяглы квест. Так што, калі не ведаеце, чым заняцца на выхадных, звярніце ўвагу на гэты від вулічнага мастацтва. Артур Смоляков, Александр Рындзін, Сергей Котаў, Навіны Віцебск. Плакат і кніга. У Цэнтры сучаснага мастацтва ілюструецца «Фарзац». Гэта назва праекта двух маладых дызайнераў – Юрыя Лядзяна і Вольгі Шыманка, якія ў сваіх аўтарскіх плакатах падымаюць тэму праблемы чытання і робяць гэта таленавіта і стыльна. У сваіх работах маладыя аўтары паказваюць кнігу як неад'емную частку сучаснага жыцця, без якой разбураецца агульная карціна. Гэта выразна прадэманстравана на плакатах серыі «Мінус кніга». Гледачу прапануецца параўнаць два вобразы пры дапамозе гульні слоў і закладзенага ў іх сэнсу. Так, напрыклад, станоўчы вобраз, які малюе нам слова «бук-хантер», збіральнік рэдкіх кніг, калі выкрэсліць яго «бук», ператвараецца ў адмоўны вобраз – вобраз паляўнічага – «хантер». Идея родилась во время диплома. Здесь это была моя дипломная работа. Ну, это было задание, то есть мне нужно было сделать. Мне интересны книги, я люблю читать. Я с удовольствием взялся вместе с Олей. Мы взяли как-то немножко обширнее. Ну, стало больше цвета, больше образов. То есть из белорусских писателей это переродилось, какую-то в общие, то есть в общие книги, в общую любовь к чтению. Каждая новая книга для человека – это как новый лист чистый. Он ее читает, и возможно, что после прочтения этой книги он уже будет смотреть другими глазами вообще в принципе на свою жизнь. Возможно, нет. То есть книги бывают разные. Я вот вчера пересматривала, что в принципе за свою жизнь я прочитала. То есть, не каждая книга изменила мою жизнь, но есть такие книги, после которых я уже другой человек. То есть, если не читать в принципе, то останешься, наверное, на одном уровне. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Прыемнага адпачынку ўвечары.